Часам чалавек сам стварае свой лёс, каменьчык за каменьчыкам узводзячы ўласны дом. Ён укладае ў сваю справу душу, стараннасць і талент і з радасцю глядзіць на плён сваёй працы. Але бывае так, што віхор падзей за адну хвіліну разбурае ўсё, што стваралася гадамі. І тады даводзіцца пачынаць нанова, не губляючы веры і надзеі. Беларуская рэжысёрка Жэня Давідзенка пацвярджае, што сапраўдны талент прыносіць плён на любой глебе. Адарванасць ад краіны надала голасу дзяўчыны, магчыма, яшчэ больш глыбіні, жыццёвага досведу і болю. Выпускніца Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў ладзіць у Польшы свой трэці праект. Яе папярэднія працы «Рэквіем расстраляная» і спектакль «Дадому наўпрост 10 гадзін язды» кранулі сотні сэрцаў беларускіх эмігрантаў і атрымалі прызнанне сярод польскай публікі. W mieszkaniu panują nieludzkie warunki życia. Jedno okno, jedno łóżko. Synek bardzo lubi patrzeć na to okno, lubi swoje łóżko. Super bez barw. Podpiszcie pod skierowaniem syna do ośrodka zamkniętego. Nie zgadzam się. Прэм'ера пастаноўкі «Летапедзіон 2» запланаваная на 9 і 10 жніўня ў тэатры Бота ў Сопаце. Гэты праект нарадзіўся ў мінулым годзе ў Любліне ў рамках драматургічна-рэжысёрскай лабараторыі «Простыя словы». Над ім працавала творчая тройца – рэжысёрка Жэня Давідзенка, драматургіня Марта Сакалоўская і музычная афарміцелька Патрыцыя Высакінска. Спектакль носіць тытул «Літапедіон». Гэта тэрмін, які азначае скамянялы пут, эмбрыён в целе жанчыны, які таксама гістарычна знаходзілі ў кабет, у жанчын цераз 40 год існавання яго ў целе, а часамі цераз тыдзень, які мы выкарыстоўваем як сімвал такой вытрымкі, не гледзячы ні на што. Жанр пастаноўкі сацыяльны хорар. Аднак ёсць у ім і ноткі гумару, і прамень надзеі. Змагацца з сістэмай цяжка і часам здаецца амаль бессэнсоўна. Але існаваць у матрыцы бясконцых абмежаванняў і стомных працэдур, жыць у стане сацыяльнай ізаляцыі проста невыносна. Это будзе спойлер, але вядома, што з сістэмы няма выхаду. Чым больш ты спрабуеш в нейкі неачывісты спосаб змагацца, супрацьпастаўляць сабе сістэму, тым больш ты яму не падабаешся. Тры гераіні ў выкананні вядомых польскіх актрыс Марты Герман, Уршулі Кабеле і Марэны Нічуя-Урбанскай. Тры жаночыя лёсы ў палоне сістэмы. І ў кожнай з іх гэтая сістэма свая. Свая сацыяльная камера са зводам непарушаных законаў, прадпісанняў, якія вызначаюць дзеянні, рухі і нават думкі. Свой туман, з якога, здаецца, няма выйсця. Адна з гераін носіць у сваім целе чып, які дапамагае змагацца з бяссонніцай, але адначасова трымае яе пад няспынным кантролем. Другая гераіня – маці дзіцяці з асаблівасцямі развіцця. Трэцяя – апатрытка, чалавек без грамадства і без дакументаў. Калі мы рабілі рэсёрч гэтай пастаці, то апынулася, што гэта даволі вялікі праблем, і пра які вельмі мала размаўляецца, таму што вядома, што гэта невыгодная тэма для размовы. І нават в Польшчы існуе каля 3% людзей, якіх вельмі складана падлічыць, таму што іх нават няма нумара пэсаль, якія па розных прычынах не маюць ніводнага дакумента да існавання і равназначна маюць вельмі мала праў на існаванне. У спектаклі не шмат дэкарацый. Мінімалістычная сцэнаграфія пакідае прастору для дадумвання сэнсаў і вобразу. Гледачу надаецца свабода самому дамалёўваць месцы дзеяння, ствараць асяроддзе ўласным уяўленнем. У пастаноўцы няма рэквізіту, толькі відэакамера, якая няспынна падглядае за гераінямі. Антыутапічнае вока сістэмы імглы. Мы пачыналі ад такой ідэі існення такога бяспечнага месцу, у якім сустракаюцца гераіні, якія ратуюцца перад сістэмай, у якой існуюць. Сістэма у нас існуе у спектаклю як мгла, штосьці, што атачае нас, але мы не можам гэта неяк адчуць і не можам з гэтым змагацца ў нейкі такі просты спосаб.
Пластыка ў спектаклі таксама адыгрывае важную сэнсавую ролю. Знакаміты польскі харэограф Патрык Дэрыўш-Гацкі дапамагае рэжысёрцы спалучаць натуралізм з футурызмам, утрымліваючы пастаноўку на тонкай мяжы недагаворанасці. Сістэма незвычайных рухаў, не зусім танцавальных, але і не побытавых, нібы закранае пачуцці гледача, прымушаючы яго адчуваць тое, што немагчыма выказаць словамі. Сістэма – моцны скамянелы літапедіум. Але змагацца можна і неабходна. Творчасць Жэні Давідзенкі становіцца найлепшым таму доказам. Рухацца наперад, упрыгожваць свой маленькі сусвет, знаходзіць тых, хто адчувае так, як ты, чые галасы зліваюцца з тваім у адным шматгалоссі, робячы яго мацнейшым. Жэня здолела перанесці матчыну мову ў іншую культурную прастору, ператварыўшы яе ў мову краіны, што дала ёй прытулак. Яна адважылася выйсці насустрач свету, расчыніць далягляды і загаварыць для кожнага, хто гатовы слухаць і чуць.